так гучна і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Алілюя, алілюя, алілюя. Єсус бавця в Божій славі, крочить сьогодня разом з нами, перемогши смерть. Алілюя, алілюя, алілюя. Обудися, край наш родний, хидиці святий погодний, каб хвалить Христа. Алілюя, алілюя, алілюя. Б'ють звони, бійцям співають, всім народам обещають, що воскрес Христос. Алілюя, алілюя, алілюя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Інтенція этой святой мши молимся за померлую Магдалену Ламака. Так само просим Бога за померлых Казимира, Раисы Кривель. Божьей ласки, опеки Наисвятейшей Панны Марии, выздоровления для Романа Липницкого. Сегодня, дорогие браты и сестры, мы означаем урочистость ушестя Пана нашего Иисуса Христа. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пані, смилуйся над нами. Пані, Пані, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, смилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, силя великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, вышел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца. Світу, змилуйся над нами, який береш на собі грехи світу.
всемогутный Боже, мы сегодня с верою шановуем у небаўшэсце Твайго адзінароднага Сына, які ўсім нам падараваў адкупленне, учыні просім, каб мы, живучи на земле, заўсёды узносили наши души до неба, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе, и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читание книги «Дзеяў апостолаў». Першую книгу я написал Теофіле пра ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які сёння даўшы праз Духа Святога за гады апостолам, якіх выбраў, ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі і шматлівых доказаў. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам ели, наказаў ім не адыходзіць з Єрусалема, але чакаць абяцанага айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сапраўдныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраіля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай, але прыміце моц Святога Духа, які на вас сыдзе і будзе маімі сведкамі ў Єрусалеме, а ва ўсей Юдаю і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іншых вачэй. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад імі ў белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце? І углядаецеся ў неба гэты. Езус узяты ад вас на неба прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Узнёсся Бог под радостные вокличи, узнёсся Бог под радостные вокличи. Усе народы пляскайте в долони, радостным голосом ускликайте Богу. Бог грозный Пан наивышейший, великий владар над усей землею. Узнёсся Бог под радостные вокличи, узнёсся Бог под радостные вокличи, Пан при гуках трубы. Спявайте Богу, спявайте, спявайте нашему владару, спявайте. Узнёсся Бог под радостные вокличи, бо владар усей земли Бог, Яму гимн заспявайте. Бог владарить над народами, Бог сядить на своим троне святым. Узнёсся Бог под радостные вокличи. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы,
даў вам духа мудрасці і адкрыцця ў пазнанні Яго, і прасвятліў вочы сэрца вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання Ягонага і якое багацце слаўнай спадчыны Ягонай для святых, і якая нязмерная веліч моцы Ягонай у нас, веруючых праз дзеянне магутнай сілы Ягонай, якую Ён выявіў у Хрысце, калі ўваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праваруч сябе на нябёсах, вышэй за ўсялякае княжанне, і ўладу, і сілу, і панаванне, і за ўсялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакарыў пад ногі Ягоныя і паставіў Яго панад усім галавою касцёла, які ёсць целам Ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ідіть і навчайте усі народи, каже Пан, я з вами во всі дні, аж до скончення веку. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Заканчэнне святого Евангелия паводле Матвея. Хвала тобі, Пані. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Таму Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне усялякая ўлада на небе і на зямлі, дык ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Отца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння веку». Гэта слова Пана. Сядайте. Послухайте послание митрополита нашего, арцыбіскупа Юзефа Станеўскага на сённяшні дзень. «Я з вами ва ўсе дні, аж да сканчэння веку. Умілаваныя ў Хрысце браты і сёстры, сёння мы святкуем цудоўную урачыстасць у небаўшэсця Пана. Гэтая падзея, якую мы адзначаем праз 40 дзён пасля ўваскрасення Езуса Хрыста, дае нам упэўненасць, што смерць Хрыста мела сэнс, што цярпенні Езуса, яго ахвяра на крыжы ў Вялікую Пятніцу не былі дарэмныя. Уваскрасенне Хрыста умацоўвае нашу перакананасць у тым, што Ён перамог смерць. Пасля свайго ўваскрасення Езус шмат разоў пацвярджаў, што Ён жыве, суправаджаючы сваіх вучняў у дарозе, развейваючы іх сумневы, дапамагаючы ім пазбавіцца ад няўпэўненасці і страху. Езус спачатку сам адшукаў сваіх вучняў. Ён як бы здабываў іх і вырываў з апатыі, смутку, дэпрэсіі, пачуцця разбітасці, раз'яднанасці. Ён збірае сваіх разгубленых, зраненых, расчараваных вучняў, як пастыр авечак, каб на іх вачах узнесціся на неба і назаўсёды пакінуць у іх памяці, у іх і ў іх сэрцах гэты вобраз, кірунак да неба, у вышыню да горняга. Папа Бенедыкт XVI звяртаў увагу, што ў небаўшэсце Пана
Гэта апошні акт нашага вызвалення з няволі граху. І гэтая таямніца азначае неўміручасць не толькі душы, але і нашага цела. Ён адзначаў, што вучні вярталіся з радасцю, бо яны не адчуваюць сябе пакінутымі. Яны не думаюць, што Езус адышоў ад іх далёка і знік у нейкім недасяжным для іх небе. Яны упэўненыя ў яго новай прысутнасці. Радасць вучняў пасля небаўшэсця дапамагае нам правільна успрымаць гэтую падзею. У небаўшэсце гэта не адыход у нейкую аддаленую сферу космаса. Гэта пераход да пастаяннай блізкасці, якую вучні перажываюць настолькі глыбока, што яна нараджае трывалую радасць. Сапраўды, нягледзячы на развітанне, вучні Хрыста вярталіся радасныя, бо ўсведамлялі вялікае дабро, якое ў небаўшэсце Пана прыносіць усяму чалавецтву. У небаўшэсце Езус ажыўляе нашую надзею таксама на ўдзел у паўнаце жыцця з Богам у нябеснай славе. Мае дарагія, у небаўшэсце быццам бы паказвае нам, жыццё гэта пілігрымка, а не канчатковы пункт прызначэння. У нас ёсць дом, мэта і той, хто вядзе да гэтай мэты, хто туды ўжо дабраўся. Езус адкрыў неба для нас. Як першы чалавек, які ўваскрос з мёртвых, ён узнёсся да Айца і кажа: «Там, дзе я, і вы будзеце». Святы Грыгорый Назіянскі пісаў: «У небаўшэсце вучыць нас, што заканчэнне жыцця на зямлі не з'яўляецца заканчэннем нашага існавання, але пачаткам вечнага быцця». У адным гэтым сказе знаходзіцца эсхаталагічная надзея. Мы існуем не для таго, каб памерці, але для таго, каб жыць вечна. У небаўшэсце Езуса гэта знак таго, што жыццё мае вечнае вымярэнне. Безумоўна, у небаўшэсце Хрыста паказвае нам шлях да Айца. Христос запрашае нас вярнуцца ў свой дом туды, адкуль мы выйшлі. Больш за тое, узыходзячы на неба, Христос не пакідае свой народ. Шмат разоў перад небаўшэсцем ён падкрэсліваў: «Я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння веку». Ён таксама паказваў, чаму ідзе да Айца: «Я іду падрыхтаваць вам месца». Сённяшняя ўрачыстасць у небаўшэсце Пана сведчыць, што Езус не пакінуў нас. Ён нас апярэдзіў, а не ўцёк на неба. Христос узнёсся, каб падрыхтаваць нам месца, і нам пакінуў заданне. Неба – гэта не нейкая казачная краіна, а мэта нашага жыцця. Там наш Айцец, там ёсць месца для кожнага з нас. І Езус вядзе нас туды. Але Ён не хоча, каб мы проста сядзелі і чакалі. Езус не гаворыць: «Глядзіце ў неба і рабіце селфі за блокамі». Ён нібы кажа нам: «Сведчыце сваім жыццём і дапамагайце». У небаўшэсце гэта не завяршэнне, гэта толькі пачатак, старт. Езус паказвае: «Цяпер вы павінны дзейнічаць і выконваць тое, чаму я вас вучыў, дзеля дасягнення мэты вашага жыцця, дзеля вечнасці». І яшчэ. Езус сказаў тое, што сапраўды змяняе ўсё: «Я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». Такім чынам, нават калі мы часам адчуваем сябе адзінокімі, разгубленымі альбо расчараванымі, Ён заўсёды з намі.
Нават калі здаецца, што неба маўчыць, Езус дзейнічае. Калі ёсць спакуса здацца, Ён верыць у цябе больш, чым ты сам у сябе. Таму, браты і сёстры, нельга нам стаяць на месцы і толькі ўглядацца ў неба, а трэба вучыцца жыць так, як вучні Хрыста. Сведчыць, любіць, змагацца за добро, міласэрнасць і спакой і быць упэўненымі. Езус ужо падрыхтаваў месца для кожнага з нас. А самае галоўнае, Ён заўсёды побач з намі і дапамагае несці нашыя жыццёвыя крыжы і цяжары, бо абяцаў не пакідаць нас аж да сканчэння веку. Таго, хто шануе крыж, абароніць Езус. Святы Аўгустын казаў, што Езус Христус узнёсся на неба, але не перастаў быць касцёлам. Ён пакінуў нас целам, але не сэрцам. Гэтае цудоўнае выказванне нагадвае, у небаўшэсце Пана не азначае, што нас пакінулі, але азначае змену формы прысутнасці нашага збаўцы на больш глыбокую, духоўную і супольную. Езус надалей ёсць з намі праз веру, праз Эўхарыстыю, праз касцёл. Умілаваныя, пра сённяшнюю ўрачыстасць Езус, адыходзячы да Айца, перадае нам свой запавет, сваё апошняе жаданне. Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх выконваць усё, што я загадаў вам. Воля Езуса, яго апошняе жаданне, каб яго вучні былі яго сведкамі. Падчас унебаўшэсця Езус адпраўляе нас у нашае штодзённае жыццё, у асяроддзе, дзе мы жывём, працуем і навучаемся. Каб выканаць наказ Езуса Хрыста быць ягонымі сведкамі, мы павінны несці адчуванне неба ў тыя месцы, дзе пануюць змрок, пустэча і адчай, дзе валадарыць цемра. Урачыстасць Пяцідзесятніцы, якую мы будзем адзначаць праз 10 дзён, павінна ўмацаваць нас для гэтай місіі, каб мы не баяліся быць сведкамі Хрыста там, дзе жывём, працуем, куды вандруем. Езус пасылае нас з місіяй недастаткова проста ўглядацца ў неба, пасіўна сузіраць таямніцу. Анёлы кажуць апосталам: «Чаму вы стаіце і глядзіце?» Таму што вера – гэта дзеянне. У небаўшэсцем распачынаецца час дзеяння касцёла. Гэта таксама наш час, час нашага сведчання, навучання, міласэрнасці, у якім Бог выбраў і паклікаў нас. Сёння нялёгка быць сведкамі Езуса, але мы не адзінокія ў гэтай місіі. Святыя і мучанікі падтрымліваюць нас. Сучасныя сведкі, людзі глыбокай веры і надзеі падтрымліваюць нас. І перш за ўсё, сам увастрослы Езус з намі і вядзе нас праз свайго духа. Людзі падарожнічаюць, казаў святы Аўгустын, каб дабрацца да вяршынь гор, злавіць самыя вялікія хвалі, знайсці самыя доўгія рэкі, убачыць бясконцую шырыню акіяна, заўважыць найменшы рух зорак, але яны праходзяць адзін каля аднаго без кроплі здзіўлення. Таму нам, якія хрысціліся ў Хрыста, паверылі ў збаўленне і абяцанне вечнага пребывання з Богом, трэба быць адважнымі сведкамі, каб, як сказаў папа Леў XIV, стаць паходнямі веры, здольнымі распаўсюджваць святло Хрыста. Бо чалавек пакліканы не да таго, каб мець як мага больш матэрыяльных дабротаў і зямных задавальненняў, але да таго, каб быць сведкам Бога, сведкам сапраўднай любові. Мы павінны падняць вочы ў неба і ўзрадавацца ўсяму таму, што нам дадзена. Нам трэба скіраваць свой позірк да таго, хто з'яўляецца крыніцаю
сапраўднага шчасця, да таго, хто праз 40 дзён пасля Воскресення на вачах апостолаў узнёсся на неба, каб заняць месца праваруч Бога, на таго, які сказаў, будзьце маімі сведкамі. Папа Францішак казаў, гэта павінна быць сведчанне, дадзенае не толькі словамі, але і штодзённым жыццём. Сведчанне, якое павінна выходзіць з нашых касцёлаў кожную нядзелю, каб на працягу тыдня яно магло дасягнуць дамоў, офісаў, школ, месцаў, сустрэч і забаў, бальніц, вязні з дамоў састарэлых, ускраін гарадоў. Гэта сведчанне, якое мы павінны прыносіць кожны дзень. Христос з намі. Мае дарагія, будзем жа нястомнымі сведкамі Христа, каб іншыя, гледзячы на нас, умацоўваліся ў веры, каб мы былі вестунамі спакою і надзеі для ўсіх, каго сустрэнем на сваім шляху. Захвочваю працягваць абвяшчаць добрую навіну, якая перамяняе і дае жыццё. Няхай Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці Касцёла, заўсёды суправаджае нас у імкненні быць вернымі сведкамі Христа і Яго Евангелія, заступаецца за нас і вядзе да свайго Сына. На нястомнае і руплівае апостальства і сведчанне добрай навіны са шчырым сэрцам благаслаўляю в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, вызнаем нашую веру. Веру в адзінага Бога, Айца. Праз Езуса Христа, які ўзышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Читай толькі доброго. Молимся за святый костел, каб ён можна абвяшчаў Божию правду і указваў свету вечная каштоўнасць. Тебе просим. Молимся за миссионеров, каб яны абвяшчалі Христовое збаўленне ўсім народам. Тебе просим. Молимся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Тебе просим. Молимся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яно прызначана для ўдзелу ў вечным жыцці. Тебе просим. Молимся за тых, хто прабывае здалёк ад сваёй сям'і, каб яны лучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Тебе просим.
Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання наших штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Выслухай. Прошу всемогутного Бога за померлых Магдалену Ламака, за померлых Казіміра Раїсу Кривіль, за души в чисту терпіча, нехай Христос Пана дарить їх ласкою життя вічного. Тебе просим. Божої ласки, опеки Матки Божией, здоров'я для Романа Ліпніцького. Тебе просим. Молюся за всіх людей, несправедливо покривджених, несправедливо осуджених, тяжко невылечально хворих. Тебе просим. Прошу супокою у свете, прошу Бога змиловаться над землею, супынить войны, дать час спокойный. Молюся за всіх наших ахирадавцев, благословения, потребных ласки во всіх наших справах. Тебе просим. Боже, выслухай наши просьбы. Учини, каб мы праз справедливое життё на землі досягнули вечного життя з Христом, у небаўшэсці якого сёння святкуем, які з Тобою живе и володарить праз усе веки вечные. Аминь. Сідайте, коли ласка. Тобі ахвярую, Пане мой, все мое життё, и теперь я Твой назавсёды. Это мое сердце погляди, Ты любовь моя одиная. Тобі ахвярую, Пане мой, все мое життё, и теперь я Твой назавсёды. Это мое сердце погляди, Ты любовь моя одиная. Ковено стало для нас на путь. Тобі ахвярую, Пане Прими, Пане Боже, мой, нас, які все святі. мое життё, А наша вера, яку ще не и теперь я Твой назавсёды. Это мое сердце погляди, Ты любовь моя одиная. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Ойче, спрадвечный, покорно складаем Тебе гэтую ахвяру. Во урачыстасцю небаўшэсця Твайго Сына, дазволь просім, каб праз гэты святы абмен дароў мы узнеслі нашыя сэрцы да неба праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Знову сім'ї до погана. Подякуємо Пану Богу нашому. Благи та і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемогутны вечны,
Божа. Бо Пан Єсус, переможця граху і смерті, узышоў сёння ў неба, як владар хвалы, яким захапляюцца анёлы. Ён посредник паміж Богом і людьми, суддя свету і валадар створення. Узыходячы на небо, Ён не пакінуў нас у нашай нягадолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашую надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама ўвойдзем туды за ім нашым галавою. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць табе ім хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вершинах, благословленный той, кто приходит у имя Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснай моцай Духа Святога, Ты ўсё оживляеш, освячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Христе, Син Бога живего, змилуйся наде мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Христе, Сину Бога живего, змилуйся наде мною. Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего присягу. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ўшэсці, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены,
дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину з выбранниками Твоими, найперш Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Иосифом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святыми архангелами, Михаилом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы сподяемся, на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всьому світу супокой и збавлення. Будь ласкавим оцевать у вірі і любові костьол Твой, який пілігримує на землі со слугою Твоїм, папом нашим, Львом XIV, біскупом нашим, Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобой откупленим. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер и всех, кто в власти Твоей, а дышал из этого свету, милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, мы изъявляемся тому, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя звавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоему владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и живешь, и владариш навеки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою. Иди сюда, супокой с тобою. Иди сюда, Саша. Баларанко Богоши, ягодки бяриш на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баларанко Богоши, ягодки бяриш на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, ягодки береш на себе, грехи світу,
вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, каб ты увайшов до мене. Пан каже, ось я з вами во всі дні, аж до скончання віку. Алілюя. Рад панам нашим, станьмо на колени,
Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти єсть добрий. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Дякуєм тобі, Єсу, за твою любов святую. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за світло і сутішіння. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти єсть добрий. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты уже на земле даешь нам уделу небесных таемницах. Просим Тебе, наполни наше сердце тугою по небе, где наша человечая сутность, пробывая с Тобою в Христе Иисусе, яки живей володарить на веки вечные. Святый Архангеле Михалием, что там? Зараз я посвящаю пам'ятки першої комунії. На их выявленный Пан Иисус. Всемогутный, вечный Боже, мы благословляем Тебя, Твоих святых. Не то я. Пан Иисус наш Боже, Тебе никто николи не бачил, только Сын Твой, Иисус Христос, показал нам Тебе. Просим Тебя, благослови эти образы, как неоспинно углядаючися в обличчя збавця, микнулися, Боже, досконало наслідувати Христа, поколь не убачим Его твару твари, где Он с Тобой Духом Святым живи и володарить на веки вечные. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Схилите головы на благословление, всемогутный Бог, нехай благословить вас, бо сьогодні Его единородный Сын узышел на небо, каби вы могли прийти туди, где Он пребывая у славе. Амен. Христос, після Своего з мертвих повстання, з'явився своїм учням, нехай Он буде для вас літостивим суддєю, коли прийде судить живих і померлих. Аминь. Христос, сядіть у славі праворучайца, нехай Он одорває вас радостью своей присутности, бо обіцяв, що буде з нами до конца свету. Аминь. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сиде на вас и застанется назавсёды. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуєм Богу. Фабіяну. Фабіянин наш чудотворця, став меншим
смалаваці, з мертвих повстав згодна слова, обіймалися в нас Бога. Алілюя, алілюя. Тешся і радуйся в небі, за нас